Есмь у сердце Тви мои. Радость избавления мне открыл. Стал для мяне крыницей ласк. Будзь праслаўлены, Божа наш. Хрыстос, устаўшы з мёртвых, больш не памірае. Смерць ужо не мае над ім улады. Алілуя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Гэта святая імша будзе ахвяравана Пану Богу ў інтэнцыі памерлай Браніславы Карпук, чарговая святая імша грыгарыянская. Перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Міласэрны Божа, учыні, каб у нашым штодзённым жыцці выяўляўся плён ласкі, якою Ты нас надзяліў у велікодных таямніцах. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Калі мы адплылі ад Траады, прыбылі проста ў Саматракію, а на другі дзень у Неапаль. І адтуль у Філіпы, рымскую калонію, галоўны горад у той частцы Македоніі. У гэтым горадзе мы прабылі некалькі дзён. У суботні дзень выйшлі за браму да ракі, дзе звычайна адбывалася малітва. Сеўшы, мы размаўлялі з жанчынамі, якія сабраліся. І адна з іх па імені Лідзія, гандлярка пурпурам з горада Тыятыра, якая пакланялася Богу, таксама слухала. Пан адкрыў яе сэрца, каб яна зважала на словы Паўла. Калі ж яна ахрысцілася і дом яе, папрасіла, кажучы: «Калі лічыце, што я верная Пану, увайдзіце ў мой дом і заставайцеся». І прымусіла нас. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Спявайце Пану новую песню, хвала Яму на сходзе святых. Няхай радуецца Ізраіль у тым, хто яго стварыў. Сыны Сіёну няхай цешацца. У сваім Валадары. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Няхай праслаўляюць імя Ягонае ў танцы. Няхай зайграюць Яму на бубне і арфе, бо Пан любіць свой народ. Пакорных карануе збаўленнем. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Няхай усклікаюць святыя ў славе, няхай радуюцца на ложах сваіх, пахвалы Богу на іх вуснах. Гэтая хвала для ўсіх ягоных святых. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Алілуя, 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 алілуя. Дух праўды будзе сведчыць пра мяне, кажа Пан, і вы таксама будзеце сведчыць. Алілуя, алілуя. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Калі прыйдзе Суцяшальнік, якога я пашлю вам ад Айца, Дух праўды, які ад Айца паходзіць, Ён будзе сведчыць пра мяне. Але і вы таксама будзеце сведчыць, бо вы ад пачатку са мною. Я сказаў вам гэта, каб вы не зняверыліся. Будуць выганяць вас з сінагогаў, але прыходзіць гадзіна, калі кожны, хто будзе вас забіваць, будзе думаць, што гэтым служыць Богу. Будуць так рабіць, бо не пазналі ні Айца, ні мяне. Але я сказаў вам пра гэта, каб вы, калі прыйдзе іх гадзіна, успомнілі, што я сказаў вам пра іх». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы святога Евангелля знімуць грахі нашы. І вы таксама будзеце сведчыць. Звяртаецца з гэтымі словамі сёння наш Збавіцель да сваіх вучняў, да апосталаў, але таксама да кожнага з нас. Вы будзеце сведчыць. І можа, менавіта сённяшняе Евангелле дае нам магчымасць задаць сабе пытанне: якім сведкам з'яўляюся я? Добрым ці кепскім? Сведка — гэта той, хто гаворыць тое, што бачыў, чуў, быў пры гэтым. Ці можам з упэўненасцю сказаць, што мы сведкі Хрыстовай любові? Ці мы стараемся пастаянна, імкнёмся трываць пры Хрысце, каб менавіта ад Яго чэрпаць моц гэтага сведчання, якое перадусім засноўваецца не на тым, што мы усім расказваем пра Хрыста, каб кожны бачыў, хто побач з намі, бачыў, што мы жывём праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Да Бога, які ўваскрасіў з мёртвых свайго Сына і кліча нас да новага жыцця, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб у літургіі, якую ён цэлебруе, усё ярчэй ззяла хвала ўваскрослага Хрыста. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб дабрыня і шчырасць, што праяўляюць да іх вернікі, была для іх стымулам да яшчэ большай ахвярнай службы Богу і Касцёлу. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх тых, да каго скіравана Божае Слова, каб Святы Дух адкрыў іх вушы і сэрцы да прыняцця добрай навіны. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія не згаджаюцца прыняць вучэнне Хрыста, каб здолелі спазнаць Божую любоў і адкрылі для яе свае сэрцы. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, асаблівым чынам за памерлую Браніславу Карпук, каб абмытыя крывёю Хрыста яны ўвайшлі ў Божае валадарства. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных ля алтара Пана, каб удзел у таямніцы Хрыстовага ўваскрасення дадаваў нам сілы без нараканняў несці крыж нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты няспынна даеш нам доказы сваёй міласэрнасці і любові. Учыні, каб мы нястомна дзякавалі Табе за гэта і імкнуліся да ўсё большай духоўнай дасканаласці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у бостве Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры, са скрухаю сэрца нашай ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даступна. Звычайна вінны, з граху майго ачысці мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, прымі, просім, дары святкуючага Касцёла, якому Ты падараваў вялікую велікодную радасць, і прывядзі яго да вечнага шчасця ў небе, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы, узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму, годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. Ён, адзін раз прынесены ў ахвяру, ужо больш не памірае, але пасля смерці крыжовай жыве вечна. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста. А хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды святы і праслаўлены Ты, Божа, любіш людзей і заўсёды ім дапамагаеш на жыццёвым шляху. Сапраўды благаслаўлёны Сын Твой заўсёды прысутны сярод нас, калі з любові да Яго мы збіраемся разам. І як некалі вучням Ён адкрывае нам Слова Божае і ламае для нас хлеб эўхарыстычны. Просім Цябе, найласкавейшы Ойча, спашлі Святога Духа Твайго, каб Ён асвяціў гэтыя ахвярныя дары хлеба і віна, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. У ноч апошняй вячэры, напярэдадні сваёй мукі, Ён узяў хлеб, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, падзяку Табе складаў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Вялікая таямніца веры. Збаўца свету, збаў нас, бо праз крыж і ўваскрасенне Ты нас вызваліў. Святы Ойча, успамінаючы Хрыста, Твайго Сына і нашага Збаўцу, якога праз муку і смерць на крыжы Ты прывёў да славы ўваскрасення і даў яму пасад па Тваёй правіцы, мы абвяшчаем цудоўныя справы Тваёй любові, чакаючы Яго прыйсця, і ахвяруем Табе хлеб жыцця і келіх благаслаўлення. Узглянь ласкава на ахвяру Твайго Касцёла, у якой мы здзяйсняем пасхальную ахвяру Хрыста, якую Ён нам пакінуў, і дай, каб моцаю Духа Тваёй любові мы цяпер і ў вечнасці прабывалі ў Тваім Сыне, цела і кроў якога прымаем. Удасканаль, Пане, Касцёл Твой, як у веры і любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, усімі біскупамі, святарамі, дыяканамі і ўсім адкупленым Табою народам. Адкрый нашы вочы, каб мы бачылі патрэбы братоў нашых. Натхні нас, каб мы словам і справай суцяшалі пакутуючых і абцяжаных. Дай, каб мы шчыра ім служылі па прыкладзе Хрыста, які навучыў, які наказаў нам любіць бліжніх. Няхай Касцёл Твой будзе жывым сведчаннем праўды і свабоды, спакою і справядлівасці, каб у ім усе людзі былі адроджаныя да новай надзеі на вечнае збаўленне. Памятай пра братоў і сясцёр нашых, якія заснулі ў спакоі Хрыста, і пра ўсіх памерлых, веру якіх адзін Ты ведаў. Дапусці іх да вечнай радасці у святле аблічча Твайго і ў паўстанні з мёртвых дай ім паўнату жыцця. Дазволь таксама і нам, пасля завяршэння гэтай зямной вандроўкі, прыйсці ў вечную сялібу, каб заўсёды жыць разам з Табой, з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і мучанікамі, там, у еднасці з усімі святымі, мы будзем праслаўляць і ўзвялічваць Цябе праз Езуса Хрыста, Твайго Сына. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Супакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які Вось Баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Прыйшоў Езус і стаў пасярод вучняў сваіх і сказаў ім: «Спакой вам. Алілуя». Молімся. Пане наш Божа, глянь ласкава на народ Твой, які Ты аднавіў сакрамэнтамі вечнага жыцця, і прывядзі яго да хвалебнага ўваскрашэння праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці Беззаганная, маліся за нас. Маці Непарушная, маліся за нас. Маці Нявінная, маліся за нас. Маці Наймілейшая, маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці Добрай Рады, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Панна Наймудрэйшая, маліся за нас. Панна Хвалы Годная, маліся за нас. Панна Праслаўлёная, маліся за нас. Панна Магутная, маліся за нас. Панна Ласкавая, маліся за нас. Панна верная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Сталіца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты доме, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева спакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Малітва праз заступніцтва святога Яна Паўла II. Святы Яне Паўле II, адзначаючы юбілей стагоддзя з дня Твайго нараджэння, дзякуем за Цябе Богу, за тое, што з Евангеллем у сэрцы і на вуснах Ты прайшоў па свеце, не мінуўшы духоўным клопатам і нашую бацькаўшчыну, адрадзіўшы касцёльныя структуры ў Беларусі. Мы дзякуем за Тваю святасць, за мудрасць і мужнасць, за Тваю малітву і апостальскую руплівасць, за Тваю усмешку, што буджала надзею. Дзякуем за ўсіх тых, каго Ты прывёў да Хрыста, за суцяшэнне і неспакой сэрца, які прынёс паяднанне. У Табе, святы Яне Паўле II, Бог паказаў прыгажосць і годнасць чалавека, створанага на яго вобраз і падабенства. Навучы нас быць людзьмі для Бога і для іншага чалавека. Святы Ян Павел II, Ты ўкленчыў перад сваёй хрысцінай. У супрацоўніцтве з ласкай хросту Ты рэалізаваў у жыцці пакліканне да святасці. Дапамажы нам прыняць і рэалізаваць гэтае найважнейшае Божае заданне. Святы Яне Павле II, апостал паяднання. Ты прымірыў паміж сабою шмат людзей, падзеленых і варожых. Выпрасі паяднанне для нашых сэрцаў, сем'яў і народаў. Настаўнік, які слухаў і абвяшчаў Евангелле Хрыста, вучы нас прымаць праўду Божага вучэння і бачыць у ёй святло нашага паклікання. Святар, удзельнік вечнага святарства Хрыста, які прыняў ласку паклікання і пасвячэння, выпрасі для нас святых святароў, цалкам адданых Божаму валадарству і малітве, поўных пакоры і даверу, гатовых да супрацоўніцтва з духавенствам, кансэкраванымі асобамі і свецкімі вернікамі. Як пастыр ты браў прыклад з пастыра, які на крыжы аддаў жыццё за сваіх авечак. У табе мы бачым вобраз Хрыста, добрага пастыра, і разам з табою ідзём за ім з даверам, што будзем абаронены ад ваўкоў, духа падману і цемры. Выпрасі для нас дух апостальскай руплівасці, дух мужнасці, каб Хрыстос узрастаў у нас і праз нас. Верны сын і настаўнік Касцёла, наступнік святога апостала Пятра, умацуй нашу любоў да містычнага цела Хрыста, Яго святога Касцёла. Умацуй папу Францішка і ўсіх пастыраў Касцёла ў руплівасці, любові і адзінстве. Ты даў нам прыклад любові да Марыі, маці Езуса і маці Касцёла. У Цябе мы жадаем вучыцца давяраць беззаганнай Марыі і цалкам прысвячаць ёй саміх сябе ў духу totus tuus, увесь Твой. Просім надзеі ў час вялікага выпрабавання і цемры, выкліканай пандэміяй каранавірусу, што падобна да малітвы ў аліўным садзе і смерці на Кальварыі. Няхай Твой прыклад нястомнай малітвы, ружанца, адарацыі будзе для нас узорам, заахвочваннем і обязательством. Мы столькі разоў звярталіся да Цябе, Ойча, святы Ойча. Твой прыклад і Тваё вучэнне няхай дапамогуць нам убачыць міласэрнае аблічча Айца, якое Ты сузіраў у Хрысце. Просім за бацькоў, каб яны з любоўю здзяйснялі сваё пакліканне. Няхай яны падтрымліваюць жанчын, дапамагаюць ім быць добрымі маці, адкрытымі для новага жыцця, сэрцам хатняга Касцёла. Святы Яне Паўле II, ты быў нам блізкі як чалавек, святар і папа, як калі настаўляў, маліўся, цярпеў і паміраў. Будзь з намі і благаславі з акна дома Нябеснага Айца. Просім аб гэтым праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Радуйся, неба, Улада.